сябры, у нашай святочнай зале. Сёння ў нас сапраўды свята. Свята беларускай кухні. Кожны беларус павінен ведаць родную мову, гісторыю і культуру свайго народа, умець спяваць народныя песні, цікавіцца, як беларусы спрадвеку азначалі святы ў родным краі. А сёння мы з вами бліжэй спазнаем традыцыі беларускай нацыянальнай кухні. Беларусы, далёка за межамі сваёй краіны, вядомы гасціннасцю. Нездарма кажуць, госць у хаце, Бог у хаце, і гань па таму дому, дзе не зробяць усяго, каб госць быў задаволены. Якія ж стравы спажывалі нашы продкі, як яны называліся і як гатаваліся, у якіх абрадах іх ужывалі беларусы, якое значэнне яны мелі і маюць. Пра ўсё гэта нам і раскажуць удзельнікі нашага свята. Мой рай бульбе нажиты, зеленатолы, золоты, як спеў матулі, старажытны, як песня любы, малады. Якіх ты меў на зайздрасць свету, і цесляроў, і маляроў, і летапісцаў, і паэтаў, і музыкантаў дудароў. Калі на свеце нехта дзесьці умее добра працаваць, то умее ён і смачна з'есці, і адпаведна згатаваць. Таму дастойна, без эфекту, прымай падзяку пахвалу і беларускаму палетку, і беларускаму сталу. Добрый дзень усім вам, дарагія госці! Рады хлебам соллю вас вітаць, пра нашы стравы хочам расказаць. Беларус любіць смачна паесці, а без чаго нельга і сёння ўявіць паўсядзённы і святочны стол. Канешне, без хлеба. Хлеб – аснова ўсяго. Хлеб – сімвал павагі да людзей. Хлебам з соллю беларусы сустракаюць дарагіх гасцей. Прыміце і вы ад нас гэты хлеб у знак пашаны. Хлеб – неотъемная частка нашей национальной кухни, наша штодзённая ежа. Хлеб у нас жытні, вельмі духмяны. Няма нічога смачней, як адрэзаць гарачую лусту, густа пасаліць яе і з'есці. Цяжка ўявіць сабе беларуса, які не спажывае хлеб. Існуе мноства традыцый, звязаных з хлебапячэннем. Лічылася, што пячы хлеб павінна жанчына, гаспадыня дома. Ні ў якім разе ёй не варта было расчыняць хлеб у кепскім настроі, што магло адбіцца на яго якасці. А вось як пачыналі выпечку нашы продкі. Мясілі цеста з дапамогай рошчыны, невялікага кавалачка сырога цеста, якое засталося ад папярэдняй выпечкі. Раніцай, у дзень выпечкі, у рошчыну дабаўлялі муку і вымешвалі крутое цеста. Гатоўка хлеба доўжылася 1-2 гадзіны. За одну гатоўку выпякалі ад 4 до 7 булак. Гатоўнасць хлеба правяралі рознымі спосабамі. Глядзелі, калі пар з хлеба ідзе ўгору роўна, значыць гатовы. Клалі на одну руку і стукалі знізу другой. Калі хлеб падскочыць, то гатовы. Скочылі следам мякіша галачку, кідалі яе ў шклянку з вадой. Калі галачка ўсплыве, хлеб выпечаны. Ёсць таксама яшчэ адзін спосаб для праверкі гатоўнасці хлеба. Прыкладвалі булку да носа. Калі не пячэ, значыць вікаць яго ўжо дастаткова выпарылася. І хлеб гатовы. Гатовы хлеб вымалі з печы, чысцілі ад лісця,
укладывали на засланую лаву и злёгку змочвалі водой, каб скарынка не часвела, а зверху звычайна накрывалі рушніком. Даўней беларусам не заўсёды даводзілася есці чысты, прыгатаваны з адной толькі жытняй мукі хлеб. Часта неўраджаі, войны, стихійныя бедствы прымушалі ўжываць у ежу жытні хлеб з рознымі дамешкамі. Да жытняй мукі дадавалі лісце шаўя, лебяды, жалуды і мёрзлую бульбу. Пра такі хлеб гаварылі: не бяда, калі ў хлебе лебяда, тады бяда, калі хлеба няма. Сам старажытным хлебным вырабам лічыўся каравай. Ён у нашых з'яўляецца абавязковым на вяселлі. Звычайна ён мае круглую форму, зверху упрыгожваецца фігуркамі птушак, жывёл, чалавечкаў з цеста. Падаецца каравай на вяселле, напрыканцы трапезы, як сімвал матэрыяльнага дастатку. Вельмі любілі нашы продкі і пірагі, пяклі іх з яблыкамі, чарніцамі, кручаныя з макам. А сёння і нашы матулі вельмі пастараліся. Якіх толькі прысмакаў няма на нашым святочным стале. Беларусы выхоўвалі павагу і беражлівыя адносіны да хлеба з дзяцінства. Хлеб заставаўся цяжка. Кінуць яго было нельга. Гэта быў смяротны грэх. Калі кавалачак яго ці крошка выпадкова падалі са стала, то яго шаноўна падымалі, прасілі прабачэння ў Бога, абціралі і з'ядалі самі, калі кавалак быў вялікі, ці аддавалі хатняй жывёле, але ніколі не выкідывалі. Здзекавацца з хлеба – вялікі грэх. Па наяўнасці хлеба меркавалі пра дастатак працоўнай сям'і. Адценне слоў не глупства, ты ім не пагарджай. Скарынка, скіба, луста, акраец, каравай. Акраец – шлях, дарога і зайцаў хлеб лясны. Скарынка – сум, трывога і боль былой вайны. А скіба – дзень вясновы, раля, плугі, сяўба. Наш хлеб – жыцця аснова, працяг і барацьба. А луста – слова сытнае, духмянае і шчодрае. Яно ад маці, сітнае, ці наздравата-чорнае. А каравай – вясельнае, святочнае яно. На ручніку нясе яно і радасць, і вяно. І справа тут не ў ежы, а ў смачным змесце слоў, і ў жытнім ветры свежым, і ў звоне каласоў. Беларус умеюць не толькі працаваць, але і весяліцца. А вось другім сваім хлебам беларусы лічаць бульбу. О, бульба, мы цябе ўслаўляем, свой стол без бульбы не ўяўляем. Ты, бульба, хлеб другі ў нас, спажыўных рэчываў запас. У
Беларусі бульба з'явілася зусім нядаўна, каля 200 гадоў назад. Бульбу вырошчваць і спажываць ва ўсёй Еўропе, але самае смачнае расце ў нас, на Беларусі. Прыродна-кліматычныя умовы спрыяюць яе вывядзенню сартоў з высокім утрыманнем крухмалу і выдатным смакам. Нездарма беларусаў клічуць бульбашамі. Бульба практично не зникает со стола белорусов во все поры года. Ее варять и тушать, пекуть и запекают, фаршируют и начинают. За її готують супи, салати, хрущі, пірашки і шмат чого іншого. Білоруси їдуть каля 1000 страв з бульб. Усім, канешне, бульба трэба. Яе другім завём мы хлебам. Але для многіх так здаецца. Яна і першым мо завецца. Бо колькі страў з яе гатуем. І дарагіх гасцей частуем. Мы дранікамі, калдунамі. Ды кожны дзень яе мы самі ў розных стравах ужываем. Так что без бульбы не уявляя стола ни у будни и не у святы. Любы, и бедный, и богатый, а на кастры пячоник з прыску. Таких прысмакаў нават блізка. Няма, каб з гэтым зраўнавацца. Паспечы бульба малая, то смакота, яшчэ якая, з салом смажным, ды з цыбуляй, з пятрушкай, укропам. Дзе ж вы чулі, каб не кранулі беларусам такія стравы, як спакуса? Так не дарма, відаць названне, це будь жартоўна бульбашамі. І беларусу нават дзіўна, што бульба не яго радзіма. А што яна, амерыканка? Але ж вона не самазванка, бо прапісалася як трэба навек на беларускай глебе. І ў кожны час мы добра помнім, што толькі бульба нас карміла, яе ж вялікасць заслужыла, каб ёй дастойны ўзвесці помнік. А цяпер паслухайце некаторыя карысныя парады, якія дапамогуць прыгатаваць бульбу. Каб бульба, звараная ў лупінах, лягчэй ачышчалася, патрэбна адразу пасля варкі абліць яе халоднай вадой. Каб смажаная бульба была хрумсткая, патрэбна саліць яе ў канцы прыгатавання. Бульбу лепш варыць у лупінах, у ёй больш захоўваюцца вітамінаў.
У варанай бульбе наогул захоўваецца больш вітамінаў, чым у смажанай. Смажная бульба лож праварваецца страўнікам. Менш губляецца вітаміна С, калі варыць бульбу на пары. Каб ачышная бульба стварылася хутчэй і стала рассыпчатай, яе патрэбна атрымаць пад струменем вельмі халоднай вады. А каб цёртая бульба для аладак не пацямнела, уліце ў яе крыху гарачага малака ці дабаўце нацёртую сырую цыбуліну. Калі патрэбна хутка зварыць бульбу, пакладзіце ў ваду лыжку маргарыну. Залезь бульбу лепш за 5-10 хвілін да канца варкі, дзякуючы чаму ў бульбе захаваецца больш мінеральных солей. Бульбу трэба варыць на невялікім агні. Калі агонь вялікі, зверху бульба разварваецца і рассыпаецца, а ўсярэдзіне сырая. Адвараная бульба будзе смачнейшай, калі дабавіць ваду 2-3 долькі чеснаку, лаўровы ліст ці крыху кропу. Умеюць беларусы смачна прыгатаваць бульбу. Карыстайцеся, калі ласка. Сёння уявіць наш стол без бляноў. Бліны ў беларусаў не толькі адна з самых любімых штодзённых страў, але і старажытны сімвал народных свят і абрадаў. У розных рэгіёнах краіны з блінамі звязаны асаблівыя сакральныя традыцыі. Бліны абавязкова гатавалі для рытуалу, памінання памерлых. Іх жа у асаблівыя дні ставілі на стол, частуючы духаў продкаў. Вясной, першы раз выганяючы жывёлу на пашу, сяляне абавязкова давалі пастуху блін, каб не выводзілася жывёла. Лічылася, што гэтыя бліны таксама прызначаюцца дзядам. З дапамогай бліноў дзяўчаты варашылі на каляды, а ў сустрэчу свайго нарачонага на другі дзень веселья маладая жонка абавязкова павінна была напечы бліноў і накарміць імі гасцей. У шчодры вечар 13 студзеня гаспадар на парозе дома зваў Мароза з бліном у руках.
Потым на святочны стол ставілі стос з 12 бліноў па колькасці месяцаў. Разразалі крыж на 4 часткі, і ўсе члены сям'і бралі па кавалачку. Так, нібыта па спіралі, год знікаў з талеркі. Блины – одни из самых популярных у свете страв муки, але у кожной национальной кухни есть свои традиции и тонкости готования. У Беларуси блины пекут паўсюдна, у будні и святы. И бодай галоўная асаблівасць беларускіх бліноў – выкарыстанне рэцэптаў з розных відаў мукі. Акрамя тоўстых бліноў, беларусы таксама вельмі любяць і тонкія, наліснікі, з рознымі начынкамі, з тварагу, павідла, мяса, іх падаюць гарачымі. Начинку можно подобрать на любый густ. Зараз наши блины с колбасой и сыром. Дзяўчаты стараліся смачна пачаставаць усіх, і ў кожны канверцік укладалі кропельку сваёй душы. Мы живем на Беларуси, самой лепшей земли, где кудесницу Олесю кожный марыць знайсці. Вас сардэчна запрашаю ў нашы вёскі і гарады, хлебам, солью сустракаем вас заўжды. Беларусы, беларусы, ясны погляд, голас русы, ты пяшчотней беларусу на зямлі не знойдзеш ты. Шчыры сэрцам, моцны духам, той з'явіцца беларусам, той зямлі сваёй адданы назаўжды. Белавежскай пушчы зубры, вечны сімвал здаўніны, ды праслаўскія азёры і палескія лясы, кожным сэрцы застанецца на гады, на вякі. Бо мы з вамі беларусы, беларусы, землякі. Беларусы, беларусы, ясны погляд, голас русы, ты пяшчотней беларусу на зямлі не знойдзеш ты. Шчыры сэрцам, моцны духам, той з'явіцца беларусам, той зямлі сваёй адданы назаўжды. Беларусы, беларусы, ясны погляд, голас русы, ты пяшчотней беларусаў на зямлі не знойдзеш ты. Шчыры сэрцам, моцны духам, той з'явіцца беларусам, той зямлі сваёй адданы назаўжды. Беларусы, беларусы, нам не варта жыць у скрусе, народнай Беларусі ва ўсім свеце славім мы. Свайго слова не парушым, калі да яго не хлусім. Беларусь у сэрцы кожнага заўжды. Беларусь у сэрцы кожнага заўжды. Беларусь у сэрцы кожнага заўжды. Нельга сёння не закрануць і любімы фрукт беларусаў – яблык. Яблык здаўна былі добра знаёмай Нездарма ж нарадзілася мноства прыказак і прымавак пра яблыкі. Любую мелаш яблыкамі заядзі. Месяц жнівень яблыкамі пахне. На другі спас і жабрак яблык з'есць. Нездарма ў народзе кажуць, што за дзень трэба з'ядаць 2 яблыкі. Адзін раніцай для прыгажосці, другі ўвечары для здароўя. Які яблыкі ж за самым смачным. Вядома ж той, што вырас у сваім садочку,
посажены своими руками. Чым жа запівалі ежу нашы продкі? Беларускія напоі. Яны заўсёды прысутнічаюць на стале. Адны з іх ужываюцца перад ежай для апетыту, другія пасля ежы ў якасці дэсерту, трэція для задавальнення смагі. Самым распаўсюджаным напоем на працягу шмат стагоддзяў у беларусаў быў хлебны квас. Яго ўжывалі амаль што ўвесь год, але больш усяго летам. Адным з распаўсюджаных напояў з'яўляецца бярозавы ці кляновы сок. Увесну сок сливали з бяроз, прасекаючы кару. У ствале рабілі надрез, куды забівалі клінок у выглядзе маленькай лапаткі, па якой сок сцякаў у падстаўленую пасудзіну. Пілі сок як у свежым, так і ў кіслым выглядзе. Бярозавы сок злівалі ў бочкі, дабаўлялі крыху цукру. Па жаданні маглі дабавіць разынак, зачынялі і ставілі ў халоднае месца. Пачыналі піць у летнюю пару са свежых або сушаных ягад, яблыкаў, ігруш, сліў, варылі кампоты, адвары, кіселі. Вельмі распаўсюджаны былі адвары з ліпавага цвету, малінніку, мяты, бруснічніку, зверабою, чабору. Напрыклад, журавіныя морсы і кампоты добра ўжываюць пры прастудзе. Па-першае, яны аказваюць гарачкапаніжальны эфект, па-другое, цудоўна пераганяе смагу. А журавіны сок, змешаны з мёдам, не толькі дапамагае змагацца з ангінай, але і павышае імунітэт. Так, беларус любіць смачна паесці, але славіцца наш народ і сваёй гасціннасцю. Толькі госць напарол, пачастунак на стол, і тут нечага не паспытаць, гаспадыня пакрыўдзіцца. Вось ты ў гасцях, і нават слоўца табе сказаць няма калі. Вяндлінку з водарам ядлоўца мяцеш зараз па 2 скрылі. А побач зір, як цуд, як казка, з каляндрай, з перцам, з часнаком. Ляжыць вясковая каўбаска, таксама увітая дымком. К таму ж падсохла на гарышчы, дык толькі плеўка шапаціць. У мэнт кальцо з паўметра знішчыў, адно раз'ятрыў апетыт. Калі ж дапаў да ватрабянкі, цягаць стамілася рука. Глядзіш, а ўжо кіндзю крывянкі на блюда выклалі з гаршка. О, гыны зверху і сысподу, наскрозь усмажаны каўбук. За 4 змалоў уходу, хоць сам ты лічыш, што за 2. Паспеў адчуць, што ўжо не слабка і ў паясніцы, а на стол тым часам едзе ў місе бабка і парай дыхае пад столь. З бакоў запечаная ў меру, у бульбе скварачкі тырчаць. А так жа ўслед пайшла на змену, хоць замычы, каб не маўчаць. А на абрус нясуць бліны і к ним мачанку-верашчанку з набором рэбрачак свіных. Хвіліну выстагнуў ты моўчкі. І неўпрыкметна 2-3 вочкі паслабіў пас на жываце. Ужо не здыхацца, падпёрла, няйначай крушня камянёў. А перад носам ставяць дзёрла гарачых тлустых калдуноў. Калдун духмяны, сакавіты, у масле усмяглы, а паўзверх святанкай свежаю паліты. Ну што, ізноў глядзіш, як звер. І адчуваеш, няхай хоць гэтулю труну. А не зганьбуеш, не стрымаеш, дасі прытул і калдуну. Дасі, і добра зробіш, браце, не упікай дарма сябе, ты за яду які на працы, на малацьбе ці на касьбе. Калі на свеце нехта дзесьці умее добра працаваць, умее ён і смачна з'есці, і адпаведна згатаваць.
Тому достойно, без ефекту. Приймай подяку, похвалу і білоруському палетку, і білоруському столу. І цмокни у ручку господині, каб сонцем пирснула яна. І ускинь яще, а то остині. Ускинь на серце колдуна. Сёння ў нашай хаце свята, калі ласка ў нашу хату. Эй, радасна граць, гуляць ды гуляць. Сёння будзе ад ранку нас гулянка, а учора з вячора з намі гуляй, хто хоча, хоць да ночы, хто адгуляў, спачывай. Тиха з горам ты бядою скосім разам з лебядою. Эй, ідь галаваць, гуляць ты гуляць, сёння будзе ад Мы напрыканцы нашага выступлення хочам сказаць, што ганарымся сваёй цікаваю радзімай. Хацім зберагчы яе традыцыі. І пажадаць вам, каб на вашых сталах заўсёды стаялі самыя смачныя і самыя найлепшыя беларускія стравы, якія не заменіш нічым. Народ беларускі, гасцінны народ, і любіць прыгожыя святы, дзе столькі вясёлых, прыгожых, дзе стол накрываюць багаты. А стравы такія, што нашы дзеды калісьці яшчэ гатавалі. Нашчадкі нашых часоў праз гады рэцэпты тых страў захавалі. Мы верым, што звычаі нашы не ўмруць, майстэрства нашага народа не стухне. Няхай жа традыцыі нашы жывуць і ў песнях, і ў святах, і ў кухні. Гляджуся, нібыта ў люстэрка, у возера блакітны, маю сонечныя кветкі, у росах аксаміта. Хаджу сонечнымі барамі, у вяночку васильковым, і сэрца ціха замірае ад бешаронай мовы. Нарадзілася тут, на Беларусі, прылятаюць да нас, з выраю гусі запрашаюць палі, і сена жаці, бо радзіма пяшчотная, як маці, прырода палёў, мяне так бавіць і усмешкі сяброў, што побач з намі я заўсёды з табой, пад небам сінім, моя радзіма. Люблю смех древских цимбалов, инструментчик, люблю я с бульбашкой сала и вареньёчком белым. Мне белый бусин стрекоча, холодный каханя, сестричку осенью поголос, на радость чакай.
смачна. Падчас, калі ў свеце праходзіць міжнародная глобалізацыя, происходит з'ява стирання нацыянальнай ідэнтычнасці народаў. Але я вельмі удзячны вам, вашим настаўнікам, бацькам, за тое, што вы традыцыі беларускага народа затрымліваеце на доўгія-доўгія гады. Дзякую вам за это. Ну а зараз, поважані гості, запрошую вас до нашого святочного стола. Будь ласка, частуйтеся.